Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, 21 звичайная неделя сегодня. Нехай Христос Пан нас благословляє в этом часі, дасть нам радость, дасть нам сутешение, допоможе переодолювати всі перешкоди нашого щоденного життя. Подчас этой святой мши мы молимся за померлую Ядвигу Кожемяка, 30 дней после смерти, померлую Марию Касперович и померлую Татьяну Орловскую. Просим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний і, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пані, змилуйся над нами, Пані, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Пані, змилуйся над нами, Пані, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой, людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодарю небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, який сидиш праворучайся, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, і
помолимся. Боже наш Отче, Ты однажды души верных водиным им к ней до неба. Дай народу Твоему любить Твои наказы и жадать исполнения Твоих обетаний. Ко вся род змедливости этого свету мы узносили наше сердце туды, где знойдем соправдную радость. Раз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе, и владарицу едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амин. Читання книги Єзуса Навіна. У тыя дні Єзус Навін сабраў у Сіхеме усе плямёны Ізраіля і паклікаў таксама старэйшых Ізраіля, яго кіраўнікоў і суддзяў і наглядчыкаў. І сталі яны перад абліччам Пана. І так прамовіў Єзус Навін да ўсяго народа. Калі вам здаецца кепскім служыць Пану, то зрабіце сёння выбар, каму хочаце служыць. Ці багам, якія служылі продкі вашыя, будучы на другім баку ракі, ці багам амарэяў, на зямлі якіх жывяце. Я ж і мой дом будзем служыць Пану. Народ адказаў такімі словамі: няхай не здарыцца нам, каб мы пакінулі Пана і служылі іншым багам. Бо Пан, Бог наш, Ён сам вывеў нас і продкаў нашых з егіпецкай зямлі, з дому няволі. Ён учыніў перад нашымі вачыма вялізныя знакі і аберагаў нас на працягу ўсёй дарогі, якою ішлі мы, і сярод усіх народаў, праз якія праходзілі мы. Таму і мы будзем служыць Пану, бо Ён наш Бог. Гэта Слова Божае. Покаштуйте і убачте, який добрий єсть Пан. Покаштуйте і убачте, який добрий єсть Пан. Благословлять буду Пана во всі часи. Хвала Його завсюди на моїх устах. Вона буде гонориться душа моя.
Читання послання святого апостола Павла до Ефесців. Брати, подпорядковуйтеся один одному у боязі Христовой. Жонки, подпорядковуйтеся мужам своїм, як пану, бо муж – голова жонки, як і Христос – голова Костьола. Ён збаўца тела, тому як Костьол подпорядковується Христу, так і жонки подпорядковуються мужам во всім. Мужи, любіте своїх жонок, як і Христос полюбив Костьол і дав себе за його, каб освятить його, очистивши купелю води у слові, каб ён з'явився перед ім славним Костьолом, який не має плями, ті загани, ті чого-небудь подобного, і каб ён був святий і беззаганний. Так повинні мужи любити своїх жонок, як своє тіло. Хто любить свою жонку, любить самого себе. Бо ніхто ніколи не мав ненависті до свого тіла, але кормить і доглядає його, як і Христос свій Костьол. Бо ми – члени тіла Йогоного. Тому покине мужчина батьку свого і маті, і злушиться жонкою своєю, і будуть двоє одним тілом. Великая таємниця гэта, окажу я у дочиненні до Христа і до Костьола. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Твоя, Пані, єсть дух і життя. Ти маєш слави вічного життя. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Яна. Хвала Тебе, Пане. У той час многие з вучняў Єсуса казалі: «Цяжкая гэта мова, хто можа яе слухаць?» Але Єсус, ведаючы, што вучні ягоныя наракаюць на гэта, сказаў ім: «Ці гэта спакушае вас? А калі ўбачыце Сына Чалавечага, які будзе ўзыходзіць туды, дзе быў раней? Дух ажыўляе, цела ж ні на што не прыдатнае. Словы, якія я кажу вам, ёсць духам і жыццём. Аднак ёсць між вас тыя, хто не верыць, бо Jesús ад пачатку ведаў, хто не верыць і хто яго выдасць. І сказаў: «Для таго я сказаў вам, што ніхто не можа прыйсці да мяне, калі гэта не будзе дадзена айцом». І з гэтага часу многія вучні ягоныя адышлі ад яго і ўжо не хадзілі з ім. Тады Jesús сказаў 12: «Ці вы таксама хочаце адысці?» Адказаў яму Сымон Пётр: «Пане, да каго мы пойдзем? Ты маеш слово жыцця вечнага. А мы паверылі і спазналі, што ты ёсць святы Бога». Гэта слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Цяці, калі ласка, а мы паверылі і спазналі, што ты ёсць святы Бога. Дарагія браты і сёстры, нас немного таксама, і заўсёды вера ў Хрыста спакушаецца. Спакушаецца гэтым светам вельмі моцна, і тыя, хто паверыў, на пачатку выдавалася і нават не толькі прыняў хрост, а нават прыняў нейкае пачатковае выхаванне рэлігійнае, захапіліся, потом паглядзелі, што нешта не так творыцца, нешта незадавальненне нейкае есть, хацелася бы так, хацелася бы так, хацелася бы так. Як бы фармавалі Бога для сябе, такога, якім выгадна для чалавека. І тут у пэўную хвіліну Бог аказаўся не такі. Бог нечага не то, што патрабуе большага, але нешта іншае, нехта іншы, чым яны сабе ўяўляюць. І чалавек уже так пакідае гэтыя свае ўяўленні, ідзе па дарозе, як кажуць, коціцца па наклоннай, ідзе, плыве па цячэнню гэтага свету, з гэтым светам, і выдаецца,
што будзе плысці і плысці больш, не хоча цяжкасцяў, яшчэ плюс звязаных з панам Богам, бо таксама выходзяць нейкія цяжкасці, то гэта не можна, гэта не трэба. І так ідзе. Поэтому бачым, частка вучняў хацела бачыць Езуса і хацела бачыць Месію такім, якім хацела бачыць. І Христос ведаў, што вучні наракаюць паміж сабою, бо яны ходзяць, нешта ўсё становіцца штодзённым, абыдзенным і не атрымоўваюць таго задавальнення, да якога чакалі. Напэўна, яны чакалі нейкага змагання, яны чакалі нейкіх палымяных рэчаў, яны чакалі яшчэ штосьці такое асаблівае, але гэта не надышло. Напэўна, мы ведаем, што калі глянем па нацыянальнасці нават, бо ад гэтага таксама гэта ўплывала на характар вучняў, што юдэі, што галілейцы, то есть гэта другая частка Ізраіля, юдэі былі больш кансерватыўныя, яны больш такія былі, но не то, што веруючыя людзі, яны больш чакалі збаўцу, для іх збаўцу быў як нейкі палітычны лідар у першую чаргу, і паміж вучняў толькі адзін быў з юдэі, Юда Іскарыёт, а ўсе астальныя былі галілейцы, больш памяркоўныя, больш, можа, не так зналі добра, як Юда Іскарыёт законы, але яны былі больш памяркоўныя, яны паглыналі навуку Езуса Хрыста ў сваі сэрцы. Гэта мы павінны таксама зразумець. І бачым, што сталася. Падыходзіла многа вучняў. Христос нават у 12 запытаў, можа, і вы хочаце адысці? Можа, і вы хочаце? І мімаволі ўсплывае пытанне, альбо адказ на пытанне, што Бог для сябе, як казаў Маісею, і з камянёў узбудзіць народ. Для Бога няма нічога немагчымага. І сёння для нас, дарагія браты і сёстры, здаецца, што у нас веруючых, асабліва тых, якія стараюцца жыць Христом, гэта значыць старацца жыць Христом, слухаць Божае Слова, прыходзіць да касцёла, каб прымаць святую камунію, бо гэта старацца жыць Христом. Мала застаецца такіх. Выдавалася нашы родныя блізкія, якія былі навучаныя намі, якія павінны былі бы дбаць пра сваю веру, пра свае традыцыі бацькоўскія, пра малітву, пра касцёл і так далее і таму падобнае. Бачым, што неяк паціхоньку ўсё становіцца так летнім. І, напрыклад, часамі мне вельмі так смутна робіцца, і кожнаму з нас, напэўна, калі мы бачым дзесьці ў сродках масавай камунікацыі, як паказваюць касцёлы, якія закрытыя, у якіх бары, у якіх тэатры, у якіх магазіны, у якіх яшчэ штосьці. Нам становіцца смутна, бо мы тут стараемся будаваць касцёл, столькі сіл, намаганняў сваіх укладваем у гэтую справу, стараемся задбаць, каб вось нешта было, каб засталося, каб нам было, каб было будучым пакаленнем. А там неяк гэта ўсё зышло на нішто. Такое пачуццё, як бы людзі забыліся. Перш за ўсё забылі, не толькі забыліся пра веру, забыліся пра традыцыі таксама свайго народа, як адзін чалавек сказаў, што Европа можа значыць без каталіцкага касцёла. Калі хочаш пазнаць Европу, пазнай зразу каталіцкі касцёл, тады толькі пазнаеш Европу. На жаль, вось гэтае пазнанне, не дбаецца пра гэтае пазнанне, пагэтаму Европа становіцца нечым аморфным, нечым такім пустым, бездухоўным. Ёсць помнікі так званай культуры, архітэктуры, з якіх часамі знімаюць крыжы, каб відаць не было, што гэта калісьці быў храм Божы. Можа, думаю, што хтосьці сабе пабудаваў такі дом, прыгожы, нейкі багаты чалавек, які быў уплывовы ў гэтым свеце. І так застаецца, дарагія браты і сёстры, і так застаецца. Хто не верыць, бачым, Христос асаблівую увагу гаворыць пра веру. Пра веру. Кажа, як вы будзеце, калі вы ўбачыце Сына Чалавечага, калі Ён узыходзіць да Айца, адкуль прыйшоў. Як будзеце ў васкрасенне адчуваць, як будзеце ў небаўшэсці адчуваць.
Бачимо, Петр сказав: Пане, до кого ти маєш життя, слово життя? Ми повірили і спознали. Мы поверили, что Ты есть. И мы спознали то, что и кем Ты есть. Поэтому мы засталися. Мы так само поверили и спознали, кем есть Иисус Христос, мы засталися при Иисусе Христе. Ось, дорогие браты и сестры, наиважнейшее, каждый день поверить у Христа. Каждый день мы обновляем нашу веру. Каждый день спознать, что Иисус Христос есть тем, у кого мы верим, есть соправдным Богом и соправдным человеком. Поверить и спознать. Коли мы звернем увагу на книгу Йова, такая есть книга в Старом Заповете, где показывается человек, который стратил все в этом свете. Нават здоровье стратил. Нават все, что наиближшее стратил. Все абсолютно стратил. Нават сябры пришли дискутовать, как он, блюзнил против Бога. Как дискутовать с Богом. Але застаўся верным Богу, страціўшы ўсё, застаўся верным. Мы бачым шмат святых, якія таксама трацяць усё, якія адракаюцца ад усяго, якія трацяць нават сваё жыццё, але застаюцца верным Богу. І гэта азоркі, якія зяюць навекі. І гэта прыклад для нас. І для нас гэты прыклад айца Фабіяна, які прыйшоў з далёкіх краёў сюда, до наших столбцев. Сюда принес Найсвятейшую Панну Ружанцову, сюда принес святый Ружанец, как учить нас молиться. И он все покинул, и он заперся тут в маленьким покойчику, и он молился, покуль не зашел с этого свету, не подрабовал много, не блестел, як кажуть, да помогал, вел будовництво костела, але які отдал все, але бачим, зыскаў так много, что Бог его прославил тут сярод нас. И мы бачим гэта, и гэта для нас велькі прыклад. Поэтому магчымасць быть святым, магчымасць быть с Иисусом Христом, поверить у кожнага есть. Так, как кажа святый Петр, поверили и спознали. Поэтому мы дякуем Пану Богу, что слухаем Божие Слово. Дякуем Пану Богу, что споживаем Найсвятейший сакрамент и таким чином спознаем Иисуса Христа и словом, думкою и глубиною нашего сердца. Амен. Вызнаем нашу веру в единого Бога, Отца Всемогутного, Створитель. До Бога, який з'являється канчатковою метою нашої віри. Узнесем наши супольные молитвы и просьбы. Молимся за святый костел,
каб ён абуджаў у сэрцах людзей веру і любоў, а таксама надзею на сустрэчу з Айцом у небе. Цябе просім. Молімся за біскупаў нашай краіны, каб пад апекай Найсвяцейшай Панны Марыі яны вялі Божы народ да збаўлення. Цябе просім. Молімся за нашу айчыну, каб панавалі ў ёй спакой і справядлівасць. Цябе просім. Молімся за дзяцей, якія ў гэтым годзе пойдуць у пачатковую школу, каб іх далейшае развіццё было усебаковым і гарманічным. Цябе просім. Молімся за тых, хто перажывае смерць аднаго са сваіх родных, каб яны не гублялі надзею на сустрэчу ў Божым валадарстве. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы неспынна умацоўваліся ў веры і любові Хрыста. Цябе просім. Прошу всемогутного Створцу о вечном избавлении для Ядвиги Кожемяка, для Марии Каспирович, для Татьяны Орловской. Тебе просим. Молю так само и прошу Духа Святого осветить розум, осветить волю, почути тих людей, от кого залежит спинение войнов, особливо войны в Украине. Тебе просим. Прошу так само за всех несправедливо осудженных и покрывдженных людей. Нехай Бог дасть им силы, моц збавления. Тебе просим. И за наших охирадавцев молюсь. Нехай Бог благословляет. Молюсь за всех, кто сегодня приходил прибирать костел, порядок наводить у костеле, навокал костела. Прошу над кожным Божьего благословения. Дякую вам всем. Это вельми, такая акция, вельми добрая, что так людям і що нашим парафіянам так моцно залежить на тим, щоб був порядок. І кажуть, пан Бог милосердний до нас, допомагає нам так само і дає можливість мати так шматликих і людей, які нам жадають допомогти. Нехай Бог благословляє кожного. Дякую вам усім. Прошу Матку Найсвятейшую, Ружанцову, щоб опікувалася кожним з вас. Тебе просим. Усемогутний Боже, вислухай молитви Твоего Костела. Ты ученик объем дякуючи опеці Маті Божої, і усіх Твоїх дітей до вічної айчини, праз Христа, Пана нашого. Сідайте. Полная величия раста, ах, вера спасшая Христа, нами плоды, что земля дала, хлебом анёл становятся. Белый хлеб в руках святарских, ты прими нас, что приойча, капью став Христовым телом, як народ покорно просить. Полная величия роства, ах, вера спасшая Христа, нами плоды, что земля дала, хлебом анёл становятся. Молитесь, браты и сестры, ко мою и вашу я веру принял Бог Отец Всемогутным.
Пане наш Боже, а Твой Сын своей ахвярой на крыже откупил нас и учинил своим народом, просим Тебе, спошли Твоему костелу дар едности и супокою, праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Богору сердце. Сносим и для Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Угодно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы і Ойча всемагутны, вечны Божа, Ты праз кроў свайго Сына і моц Святога Духа сабраў да Сябе сваіх дзяцей, які грэх аддалі ад Цябе. Каб Твой люд, з'яднаны на ўзор Святого і Тройцы, стаў касцёлам Христовым, целом и живою святынею Духа Святого, деля хвалы Твоей безмежной мудрости. Тому разом с хорами ангелов мы прославляем Тебе, раз с радостью скликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейсною моцою Духа Святога, Ты ўсё жыўляеш і свячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Это великая таямница веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, таксама Яго цудоўнае воскресенне ў неба ўшэсце, і чакаючы ад другого прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе.
Няхай ён сам учыніць нас вечным даром для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыі, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі слаўнымі мучанікамі, са святымі арханёламі Михалом, Рафалом і Габрыэлем, к святым Казімірам і благословленым айцом нашим Фабіянам і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакою і збаўлення. Будь ласкава мацаваць у веры, любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. Са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь милостивы да просьбы этой сям'і, якая по Твоей волі стаіць перад Табою. О, добрый Ойче, ласкаво з'яднай з собою усіх хрещених по світі дзяцей Твоих, наших померлых братов и сестер и усіх, хто власти Твоей дышаў з гэтага свету, милостиво прими валадарство Твое, где и мы спадзяемся быць, каб разом з імі заўсёды радоваться Твоей хвале праз Христа Пана нашага, праз якого даруеш свет усялякімі добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокою дни наши. Да поможи нам и милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от граху и захованы от усяляка неспокою. Чакали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и мост, и хвала на веки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, який живеешь и владаришь на веки вечные. Аминь. Упокой, Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе
Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Я не варты, каб ты войшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. То есть тело мое, п'є кров мою, во мне живе, має життя вічне, я воскрешу його в опушній день. Разгивная хвала, могутность добрыня, владара, что створив сусвіт, принизившийся бік, и остался для всех нас, такий малый, як простий хліб. Погляди, покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Скорися перед ним, пред Господом твоим, а он поднимет тебе, даришь ты все отдай, как целком нас принял, кто на всего себя питает. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Молимся, милосердный Боже, праз гэты эўхарыстычны пасілак верни здоровье нашим душам, перамяні нас дзеяннем Твоей ласки и дапамажы нам, каб мы заўсёды былі Табе падаспадобы праз Христа Пана нашага. Аминь. Святый Архангеле Михале, сядьте, калі ласка. 26 жніўня, панядзелак, успамін на свяцейшай панны Марыі Чэнстахоўскай, 27 жніўня, ў аўторак, успамін святой Монікі, 28 жніўня, серада, успамін святога Аўгустына, біскупа і доктара касцёла,
29 жніўня чацвер успамін мучаніцтва святого Яна Хрысціцеля. З панядзелка па пятніцу ў нашым касцёле святая імша будзе о 9 гадзіне і 19 гадзіне. У суботу, дзень кансекрацыі касцёла, будзе адна святая імша о 12 гадзіне. У 14 гадзін пачатак культурнай праграмы, пачастунак для ўсіх прысутных. Калі ласка, прыносім па меры магчымасці выпечку, каб пачаставаць людзей. Буду вельмі ўдзячны вам за разныя там пончыкі, за гэта ўсё, хто што можа прынесці, калі ласка, прыносьце. Таксама у 20:00 канцэрт каталіцкага музычнага гурта «Рыбы», выступленне касцёльнага хору. У 21:30 салют у гонар свята, асвячэнне касцёла, і на заканчэнне салюта мы праспяваем гімн «Те Деум Лаудамус», «Цябе, Божа, праслаўляем». У нядзелю імша як звычайна. 11:00 і 18:00 ад Седа, Жацерава і Новы Свежань 13. Я хочу шчыра падзякаваць вам за вашыя ахвяраванні на працы па даўпарадкаванню касцёла. Застаецца закончыць працы ў алтарнай частцы. Дзякуем усім, хто спрычыніўся да раскопак. Дзякуй пані Жані за пашыў ручнікоў для кансекрацыі. Вельмі ўдзячныя за ўборку касцёла і капліцы, за касьбу травы, ачыстку тэрыторыі. Усё зіхаціць. Усім дзякуй вам шчыра і усе малайцы. Няхай пан Бог благаслаўляе кожнага. Старанна рыхтуемся да асвячэння касцёла, таму ў сераду па пятніцу 3 дні мы пастараемся шчыра маліцца. Прыедзе у сераду ксёндз Кірыл Бардонаў, які будзе таксама абвяшчаць навукі, казання. Будзе такі у нас зараз дні апекі Маці Божай, пацешыцелькі. І мы не цэлы тыдзень, вось гэтыя 3 дні, серада, чацвер, пятніца, будзем старацца памаліцца. Будзе час на адарацыю Найсвяцейшага сакраменту. Я запрашаю, каб кожны хоць на хвіліну прыйшоў да касцёла. Касцёл будзе праз цэлыя дні адкрыты. Памаліцца, падзякаваць Богу за ласкі і для сябе, для сваёй сям'і. І прасіць Бога не толькі прабачэння за ўсё, што часамі дрэннае робім, але і на будучыню прасіць Бога а ласкі патрэбныя ў нас, аб збаўленне нашае. 28 жніўня асаблівым чынам будзем маліцца ў інтэнцыі хворых, пакутуючых, таксама ўсіх, хто апякуецца хворым, а таксама ў інтэнцыі ўсіх памерлых святароў, кансекраваных асобаў, якія неслі служэнне ў нашай парафіі, памерлых вернікаў, дабрадзеяў нашай парафіі. Таму запрашаю ад 15 до 19 на адарацыю Найсвяцейшага сакрамента адказны члены Ружы Маці Божай з Люрд, Ружы Безана зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі, апостальства дапамогі душам чыстовым. Яна пачнецца вяночкам да Божай міласэрнасці, літанія да Божай міласэрнасці і іншыя малітвы. У чацвер, 29 жніўня, у нас будзе дзень святога айца, святароў, малітва ў інтэнцыі святога айца, біскупаў, святароў клерыкаў. Памолімся за біскупа, які прыедзе кансекраваць нас касцёл. Будзе арцыбіскуп Юзеф Станеўскі, таксама прыедзе арцыбіскуп Тадэуш Кандрусевіч, абяцаў прыехаць. Прыедзе таксама біскуп Александр Яшэўскі. Вось гэта тое, што я ведаю, што прыедуць, напэўна. Гэтаму памолімся ў іх інтэнцыі таксама ў гэты дзень. Ну і за мяне памаліцесь таксама ў гэты дзень. Я вас вельмі шчыра прашу. Каб Бог даў здароўе, каб Бог даў сілы духоўнай перш за ўсё. У пятніцу 30 жніўня, дзень пакаяння і перапрашэння, будзе магчымасць паспавядацца. У 14 гадзін крыжовы шлях. Адарацыя далей будзе і далей малітвы. Хто можа, калі ласка, прашу прыходзіць. І субота, вядома, кансекрацыя касцёла. У нядзелю адбудзецца інаўгурацыя новага навучальнага года. Даручым Маці Божай нашых дзяцей, моладзь, іх бацькоў, настаўнікаў, катэхетаў, выхавацеляў, якія распачынаюць новы навучальны год. Памолімся о павазе да жыцця ненароджаных дзяцей у інтэнцыі Маці ў благаслаўлёных стане. І таксама пасля імшы на 11:00, гэта першая нядзеля, адбудзецца працэсія, адарацыя Найсвяцейшага сакраменту. Я буду асвячаць падручнікі, няхай дзеці прыносяць свае дзённікі. Вось.
Мы не будем заклинания робить над дзённікамі, каб туда не попали дрэнныя ацэнкі. Лихай принесуть там троху, да. Поэтому будет так само 15 свяночек до Божьей милосердности, летание до Мати Божией. Ну, тут будет ксёндз Кирилл еще в неделю, он допоможет мне, поэтому я так много, так это кажуть, духовного такого, да, много захопил, как был один, так уже ноги протянул бы. Так, поэтому он мне допоможет, я буду вельми вдячний. Може, ще дьякона уговору, бо дьякон буде у суботу. Да, уговору там, але в суботу його там більш затрудним. У Ларку є нове часопис Аве Марія, купляйте, коли ласка захочваю, цікаво, познавально, необходно. Ось гэта коротко. Я ще раз щиро дякую за ахвяраванне. Треба буде там скарбонка для, може там трохи ахвяруйте для біскупа, каб это самое, то так у мене так это все. Карманы вычищаются у меня каждый день и до нуля. И ниже нуля даже бывает. Поэтому, коли есть такая махчимость, допомагчи и допоможите, коли ласка, ось эту тыдзень прожить, там трошечки передыхнем, який месяц, так это самое. Уже не будем так это бунтоваться. Бо, скажу вам, мы зробили по золоту всю амаль, все зроблено по золоту, там две запчастки были до алтара, запутались у нас, так майстер твоїх позолотчик сказав, що до понеділка позолотить все. Ось, і до понеділка, ну, постараємося всі ці елементи, які є, позолотою все зроблено, зробити. Скажу щиро, знаєте, золота пішло вельми много, більше, тільки на матеріали ми віддали біля $3000 на само золото, тільки на матеріали. А ще заплатити за роботу треба. Это тоже такая доволі сума. Але ми віддали это, заплатили за матеріали, і поэтому дякуємо Пану Богу. Ось, это, видите, рама такая цікавая, чорная рама. Это буде вітраж, вітражная рама. За раму мы 4500 рублей заплатили, еще 4200 надо заплатить. Ну, але будем стараться заплатить. Это только рама, а витражи, стекла купленные, заплаченные, а сколько это будет коштовать, я еще сам не знаю. Ну, будет. Зато будет зроблено на веки вечные. И будет пригоже зроблено. Я думаю, что мы дадим рады это зробить. Поэтому постараемся, ось алтар будет. Ну, вы бачите, трохи пригожее, с каждым часом, с каждой хвилиной мы стараемся так його, ну, вже так задбати. Ми много зробили. Так, і ще Павел казав, що до кінця виразив фігуру Пана Єзуса, туди, що обіцяв. То так само ми розмістимо для уцілування, для эту фігуру Пана Єзуса, для адорації, така при вході в костьолі. Костьол буде теж. Ну, зробили, що могли, я вам говорю щиро, а навіть більше, ніж могли, я навіть не думав, що стільки зробимо, але зробили. Зробили, дякувати Богу. Это такое, кажуть, ну, вышло не до конца, а там уже потроху, по кроплі будем далі робити. Уже там роботи много, всього много, але будем працювати. Ну і обіцяли в понеділок, будем нам обіцяли, я буду мовчати, може не знаю, як його називають, рішення облисполкома по костелу. Ну, это значит, вы знали, сколько проблем. Не в сказке сказать, не пером описать. До каждой запятой, до каждой кропки. При одном слове МЧС у меня волосы дыбом становятся. Поэтому есть так, как есть. Нехай їх Боженька благословляє. Ну, це їхня робота, не виконується. Що зробиш? Прийміть Боже благословення. Пан з вами. З Духом Нехай Твоїм. вас благословляє Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святим. Амінь. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Помилуй наш чудотворца,
чудотворца, стал вечери оборонца, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Помилуй наш чудотворца, стал вечный оборонца, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, якія пабожным євангельським життям і адданим служенням поширали сярод братоў і сясцёр пазнання імя Твоего святого, абвяшчаючы Слово Твое і удзяляючы святыя сакраменты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твоего айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёю апекою дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і бараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста Пана нашага. Амин. Мария, Ты королева анёлов, безгрешная, непереможная в змагании, снижаешь Ты стародавнего змея, Тебе без конца доверяем, Тебе без конца доверяем, Тебе без конца доверяем. Мария, Ты королева анёлов, безгрешная, непереможная в змагании, снижаешь Ты стародавнего змея, Тебе без конца доверяем, Тебе без конца доверяем, Тебе без конца